Вітаю вас! Ізноўку ранак, натхняльны час, каб выправіцца з мітуслівых гарадскіх лабірынтаў у касмічны сусвет беларускіх вёсак. Тым больш, што менавіта там маецца захаваная ў стагоддзях нашая агульная культурная спадчына. Разам распачнем фальклорную экспедыцыю за нумарам 378. Рушым наперад у мінулае Барысаўскага раёна. Чаго вада каламутна? Чаго дзяўчына так смутна? Я не смутна, я сердита, бо я вчора была бита. Я не смутна, я сердита, бо я вчора была бита. Біла мяне маці зночы, за ранкавы чорны вочы. Ще й казала, буде біді, каби Ганку не любити. Мамка моя дороженька, і ти ж була молоденька, ти ж ходила так за батька, як тепер я за Іванка. Ти ж ходила так за батька, як тепер я за Іванка. Табе было лёгка, маці, між сваімі выбіраці. Выйшла ты за майго бацьку, я ж люблю чужога Іванку. Чаго вада каламутна? Чаго дзяўчына так смутна? Я не смутна, я сердита, бо я вчора была бита. Я не смутна, я сердита, бо я вчора была бита. Гэтым разам мы застаемся ў межах Мінскай вобласці, мінаем адлегласць у амаль 95 кіламетраў і знаходзім прытулак у вёсцы Старая Мёча Барысаўскага раёна. Менавіта тут завітаем на шыкоўнае вяселле, а я традыцыйна адпраўлюся на пошукі цікавых фактаў з мінуўшчыны паселішча. Ну а тым часам у сталічнай студыі гуказапісу гатовыя распачаць супольную працу па аднаўленні гучання даўнішняй народнай песні аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і спявачка Дар'я Хмяльніцкая. Артём, Даша, вітаю вас. Оксана, привет! И приветствую и наших телезрителей. Как всегда, мы не намерены терять ни минуты и приступаем к созданию нового звучания для народной песни. Даша, привет! Привет! Как настроение? Отличное. У тебя был опыт работы с подобным материалом? Ну, не скрою, что такой подобный опыт у меня был, так как я уже имею за плечами такой обширный концертный опыт, и, конечно, нашему белорусскому зрителю очень близка вот эта народная тематика, но я всегда старалась исполнять такие песни в современной обработке, в современной аранжировке. Все-таки 21 век на дворе. Ну, давай посмотрим, что у нас получится с этим материалом. Дар'я Хмяльніцкая, лаўрэат нацыянальных і міжнародных вакальных фестываляў і конкурсаў, выкладчык эстраднага вакалу, аспірант Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. У 2019 у складзе творчай дэлегацыі брала ўдзел у Днях культуры Беларусі ў Японіі. Запали, мама, свечку, запали, мама, свечку, выйди на сустречку, выйди на сустреч. Сустрень свое дитя, сустрень свое дитя, дитя нароженное, дитя нароженное. Першае нароженное, першае нароженное, другое суженое, другое суженое. На небе месяцек Святит. Углыбляемся мы ў міфічную даўніну вёскі Мётча, што ў Барысаўскім раёне. Распавядаюць тут дзіўную легенду пра возера з загадкавай назвай Глухое. Месціцца яно ў лесе паміж Мётчай і Дроздзеня, і ані водзін ручай не ўпадае, не выцякае з яго. Як багата дзе ў нашай краіне кажуць, што некалі на гэтым месцы была вёска, але ад людскіх грахоў пайшла яна пад ваду. Возера лічылі святым, не купаліся ў ім, не мылі бялізну і нават не лавілі рыбу. А калі прыкласці вуха да зямлі, можна пачуць глухі перазвон. Таму, маўляў, і возера Глухое. А яшчэ калі пайсці ранкам перад Вялікаднем, то ўбачыш, як усплываюць царскія вароты. Возера Глухое надта глыбокае. Неяк мясцовыя мужыкі звязалі некалькі жэрдак паміж сабой і апусцілі ў ваду, але да дна так і не дасталі. Дорогие наши дети, сустракаем вас с хлебом, солью, счастьем и долью на долгий век. Живите в мире и в згоде и радуйте нас. На небе месячак свяціўся, на небе месячак свяціўся. Пашачка ў мамачкі прасіўся, пашачка ў мамачкі прасіўся. Пусці мяне, мамачка, на одну ноч, пусці мяне, мамачка, на одну ноч. Я завтра к обеду приеду, я завтра к обеду приеду. Я ж тебе служачку привязу, я ж тебе служачку привязу. Ой, спасибо, моя дочушка. Была себе уже хоть. Тебе, мамачка, служачку, ой, тебе, мамачка, служачку. А мне молоденькому дружачку, а мне молоденькому дружачку. Жоночку сади разом з собой на куточок, на кожушочок, каб были детки кучаравые, каб были богатые. Ну, а теперь, где наши гостики дорогие? Заходьте до нас у хату. Я мушу вярнуць вас з вяселля ў Старой Мётчы, што ля Барысава, сюды ў мінскую студыю. Але абяцаю ненадоўга. Затое маю што расказаць. Так падзяліліся са мною кабеты, што ў іхніх мясцінах дзеўку, што нарадзіла не замужам, называлі Бэнся альбо Банкарт. А калі жанчына займела дзіця, ўжо быўшы бабкай, казалі на яе Бабіч. Мы ж абыдземся без ярлыкоў, завітаем у студыю, дзе на аснове старога нараджаецца новы твор, дзякуючы аранжыроўшчыку Арцёму Кандрацюку і спявачцы Дар'і Хмяльніцкай. Біла мяне маці зночі, за Іванкі чорны вочы. Ще й казала, будзе біці, каб Іванку не любіці. Даша, просто не к чему придраться. Было прекрасно. У тебя большой опыт различных конкурсов, да? Скажи, какой из них больше запомнился? Наверное, самым таким важным в моей творческой карьере был конкурс, который называется «Европейские дельфийские игры». Так как меня выбрали представителем Беларуси, я летала в Россию, в Волгоград и вырвала бронзовую медаль для нашей страны. Молодец, умничка. Давай продолжаем дальше. Да. Поехали. Второй куплет. Ой, дарите, дарите, в кишеню не держи. Кишенюшки порвутся, сораму наберут. Татка з мамкой десь, щас і долю несіть. Теперь мы дарить будем. Цяпер мы дарыць будзь. Господ Бог ідзе, шчасце долю нясе, цяпер мы дарыць будзем, цяпер мы дарыць будзь. Ну что, гостики дорогие, давайте одорим наших молодых. Кто там первый? Ну, так. Бацька з маткай ідуць. Шчасце долю нясуць. Дорогие наши дети, дорым вас хлебом, солью, счастьем и долю. Живите долго и ладно. Дарыце хто чым рад наших маладых. Дару кулак гроші, каб на лето был сын хороший, а и что меди посыпаю, каб были дети у вас, як медведи. Ай, молодец, суседка. Ой, а я дару кулак пшаніцы, каб Пашка не падглядаў пад чужыя спадніцы, дзетачкі. Дару рубель, каб праз год вісела колыбель. А я дару вам цыбулю, каб мяне позвали за бабулю. А я дару ніткі, каб не заглядаўся на чужыя лыткі. І яшчэ вам, маладыя медзі, каб вашы дзеткі былі здаровыя, ну як мядзведзі. Дару куст каліны, каб праз год позвалі усіх нас на радзіны. Ой, Добра, добра, давайте. Так. Всё. Та нашим маладым, каб багата жылі, складна. І ўсё збылось, што вам сёння жадалі. Мы знаёмімся з гістарычным мінулым вёскі Мётча Барысаўскага раёна. Па пэўных звестках напрыканцы 14 стагоддзя праз землі гэтыя праходзілі войскі вялікага князя Вялікага Княства Літоўскага Вітаўта і мецілі свой шлях. Чарговая меткай прыйшлася акурат на месца, якое зараз і завецца Мётчай. Такое тлумачэнне можна адшукаць у кнізе прафесара Жучкевіча. Аднак у народзе замест мётчанскі чалавек кажуць мядоцкі чалавек. Справа ў тым, што некалі вёску аж да самай Бярэзіны атачалі векавыя лясы. У іх і ставілі колісь мясцовыя пчаляры калоды, вуллі для пчолаў. Таму, мажліва, адгэтуль і пайшла назва Мётча. Прыйшоў Ну, на вяселле наш наливайте. сваток, павязаўшы крыжам рушнічок, запрашай-ка ўсіх гасцей за стол. Прошу гости и родителей, Трэба проходите. дорог, што падарылі, ўсё трэба і замачыць Так, гэта, давайте, калі ласка, садитесь. Прысядайце, на тое мы гатавалі тое вяселле, каб наших дзяцей поздравить. Давайте, суседочки, наливайте. По столу голубок, Лятае, по столу голубок лятае. А ў півакрылейкі мачае, а ў півакрылейкі мачае. Мачыся, голубок, мачыся, мачыся, голубок, мачыся. Вучыся, Машачка, вучыся, вучыся, Машачка, вучыся. Па чужых парогах хадзіце, па чужых парогах хадзіце. А чужой мамачцы гадзіце, а чужой мамачцы гадзіце. І зноўку робім невялічкі перапынак, вяртаемся з Мётчы ў Мінск. І яшчэ крыху пра тамтэйшыя вясельныя звычаі. Так як толькі маладой здымалі вянок, то ўсе сяброўкі пачыналі яго прымяраць для таго, каб хутчэй выйсці замуж. А калі адорвалі, то дар гэты звязвалі ў клунак ды падкладвалі пад нявесту, а яна мусіла на ім паскакаць, каб жыць у багацці. У нашай жа студыі набывае новыя рысы старажытная народная песня. Давайте аддамо належнае аранжыроўшчыку Арцёму Кандрацюку і спявачцы Дар'і Хмяльніцкай. Ты ж хадзіла так за бацькам, як цяпер я за Іванкам. Біла мяне маці зночы. Даша, давай остановимся. Смотри, у тебя все классно получается. Я думаю, мы можем двигаться дальше, да? Но пока мы настраиваемся на третий куплет, задам тебе еще один вопросик. Скажи, я слышал, ты еще и педагог по образованию. Да, педагог. Поделись опытом, как работать вообще с артистами. Ну, надо сказать, что работа с молодыми, только начинающими артистами, она, конечно же, отличается очень от работы с уже взрослыми, состоявшимися. И здесь очень важно, помимо постановки голоса, помимо каких-то теоретических и музыкальных дисциплин, именно дать ребятам шанс попробовать себя на настоящей сцене. Давай приступаем к третьему куплету и выходим сразу на коду, на припев. Да? Да. Нешта, госцікі, ды засядзеліся ўжо за столом. Трэба ўжо і нам і патанцаваць. Падыспан, а падыспань у нас ды пад песню «Ой, дзяўчына, шуміць гай». Ой, дзяўчына, шуміць гай. Каго любіш, выбірай, выбірай. Ой, дзяўчына, шуміць гай. Каго любіш, выбірай. Ой, дзяўчына, сэрца маё. Выйдзі замуж за мяне, за мяне. Ой, дзяўчына, сэрца маё. Выйдзі замуж за мяне. Не пайду я за цябе. Няма хаты у цябе, у цябе. Не пайду я за цябе. Няма хаты у цябе. Пакуль сэрцам чужую. Пакуль сваю збудую, збудую. Пойдем сэрцам чужую. Пакуль сваю збудую. Мы па-ранейшаму ў радасць і на карысць бавім час у Мётчы, што каля Барысава. Напрыканцы 16 стагоддзя ўсе навакольныя землі сталі прыватнымі маёнткамі. Вёска належала князям Радзівілам, Чорнаму і Рудаму, а ў 18 стагоддзі роду Агінскіх. Пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай Мётча, як і шэраг іншых вёсак, сталі ўласнасцю князёў з роду Раманавых, сваякоў расійскіх імператараў. У 19 стагоддзі вёска падзялілася на новую і старую Мётчу. Пасля рэвалюцыі тут налічвалася 866 жыхароў, працавалі кузня, вадзяны млын, невялікае прадпрыемства па выплаўцы жалеза. Все уже поели, идите домой. У першы дзень госць золата, у другі дзень госць медь, а ў трэці збірайся ўжо ды дадому едзь. Ужо і заседзеліся мы тут, ужо пора і чэсць знаць. Ну, молодых же надо и спать ложить тоже. А як же? А мне ж самое главное работа. А на завтра мы прыедзем і прывязём чырвоненькую. І зноў пасядзім і паглядзі. І вось вы паглядзіце, якая была наша маладуха. Ой, трэба хозяина Ой, лавки не крепкие будет. ставить. Лавки трэба, каб не сломали крепкие завтра. Дадому гостейки, дадому, дадому гостейки, дадому. Поели коники, солому, поели коники, солому. А каля плоту, а сото, а каля плоту, а сото. А каля тину, крапиву, а каля тину, крапиву. Выйшла ты за майго бацьку, я ж люблю чужога дзядзьку. Все великолепно, замечательно, мы записались. Скажи, а как же выход сейчас в следующий этап Евровидения? Да, для меня это тоже полная вообще неожиданность, но, конечно, я очень счастлива этому. Сейчас я пока пребываю в такой легкой эйфории, но я очень надеюсь, что у меня получится достойный номер, и очень надеюсь, что всем понравится мое выступление. И от всей нашей команды мы хотим тебе пожелать удачи. Спасибо большое. До новых встреч! До новых встреч! Вось так мы з вами гасцявалі на вяселлі ў Старой Мёчы, што ля Барысава, і дакладна не сумавалі. За гэты час нанова адрадзілася і даўнішняя народная песня. Варта ацаніць канчатковы вынік: супольная праца аранжыроўшчыка Арцёма Кандрацюка і спявачкі Дар'і Хмяльніцкай. Даведваемся, чаго ж вада каламутна, і сустракаемся, як вядзецца, праз тыдзень. Паедзем на поўнач, у Дрысвяты Браслаўскага раёна, на праводзіны нявесты. Да таго ж усе цікаўныя могуць пачуць і ўбачыць абрады і песні ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Абавязкова завітвайце. Чаго вада каламутна, чаго дзеўчына так смутна? Я не смутна, я сярдзіта, бо я ўчора была біта. Біла мяне маці зночы за Іванкі чорны вочы. Ще й казала, будь біті, каб Іванку не любіті. О-о-о. Мамка моя дороженька, и ты ж была молоденька, ты ж ходила так за батьком, як цяпер я за Іванкам. Біла мяне маці зночы за Іванкі чорны вочы. Ще й казала, буде біті, каб Іванку не любіті. О-о-о. О-о-о. Табе было лёгка, маці, між сваімі выбіраці. Выйшла ты за майго бацьку, я ж люблю чужога дзядзьку. А-а-а. Біла мяне маці зночы за Іванкі чорны вочы. Ще й казала, буде біті, каб Іванку не любіті. О-о-о. О-о-о. Что надо выражать, если что. Возера глухое, надта глыбокае. Давайте проверим. Нешта ў горле дрындычыць, трэба горла прамачыць. Ой, ты, Галя! Да, хватит.